Вітаем вас, Беларуская служба радио «Свобода». Мы ў прамым эфіры з Кастрычніцкай плошчы. У афіцыйны дзень незалежнасці 3 ліпеня Беларускі нацыянальны кангрэс і Мікола Статкевіч абвясцілі 14 гадзіне тут, на гэтым месцы, пачатак акцыі за мірную Беларусь. Ну, навучаны сваім досведам, Мікола Статкевіч ведаў, што яго могуць затрымаць напярэдадні акцыі, і за гадзіну да пачатку акцыі за мірную Беларусь запрасіў журналістаў да сябе да хаты. І цяпер ведаю, што нашыя карэспандэнты, у тым ліку, а таксама карэспандэнты іншых выданняў, суправаджаюць Міколу Статкевіча у машыне таксі, едуць за імі, просто глядзяць, што з ім адбываецца, і ведаем, што цяпер іх спыніла машына ДАІ. Перадаем слова нашаму карэспандэнту. Кафе Миколая Статкевича. Он ехал на такси на Кастрычніцкую площу, але его спынили супрацоўнікі ДАІ, его и наступную машину. И вот он зараз збираецца ісці, пакуль кажа, пешшу, ісці на Кастрычніцкую площу вот з гэтай валізкай, якая ім падрыхтавана для таго, каб на выпадак затрымання. Пакуль его пасрэдна не затрымліваюць, але затрымалі машину таксі, каб ён не смог терминова добраться. Ну, час его вообще есть, акция различная на 2 гадзіны, и тому как бы у него есть час. Вот он ідзе, ззаду машина ехала ягоная жонка Марина Адамович. Яна, пэўна, яшчэ не ведае, што ён в такім становішчы аказаўся, і Миколай Статкевич просил мобильный телефон, каб ёй патэлефанаваць, і вось он каментуе. Это проблема, это не в этом, але, добре, что мы выехали с запасом. Як вы лічыце? Кажа, добра, што выехали с запасом. Вы все ж таки в такси? Вось он собирается взять такси, збираецца взять іншую машину. Вось ему прапануюць. Таксисты не ведаюць, што он, і таму без рызыкі яго саджаюць у аўтамабіль. Миколай знайшоў іншы аўтамабіль, і на ім збіраецца працягнуць дарогу да Кастрычніцкай плошчы. Вось он садится с автомобиля, с ним разом сядают журналисты Белсату. Но мы так само протягнем шлях до ему. Хутенько автомобиль. Так, мы хутенько бежим до нашего автомобиля, далее будем ехать. Покуль Миколай Статкевич, вось он нібыта стартуе без перашкод. А когда мы выехали от его дома, он поспел сказать, что акция плануется, по его известно, Кастрычніцкая площа вольная. Он назвал несколько одразу причин, чему собирается провести эту акцию. Это и то, что будет святкавацца им 3 ліпеня, як дзень вызвалення Менска. Так, вот мы бачим, что за Миколаем Статкевичем поехал автомобиль ГАИ и поехала хуткая дапамога. Значит, еще он сказал, что это в тым ліку социальная акция, бо вельмі шмат праблемаў зараз социальных у Беларуси. Ну и так само главный сенс акции — это змагання за незалежную мирную Беларусь. По ягоных меркаваннях Беларусь дагэтуль акупаваная. Так, дякую. Мы зараз передаем слово Александре, якая чакае нас на Кастрычніцкай плошчы, а самі паспрабуем дагнаць Миколая Статкевича. Мы вярнуліся на Кастрычніцкую плошчу. Вот можете паглядзець, цяпер яна зусім пустая. Да пачатку акцыі яшчэ застаецца паўгадзіны. Вы толькі што маглі бачыць, з якімі прыгодамі дабіраецца да гэтага месца Миколай Статкевич. Нагадаю, што о 14 гадзіне тут мае пачацца акцыя за мірную Беларусь, якую абвясціў Беларускі нацыянальны кангрэс і Миколай Статкевич асабіста.
Насамрэч плошча выглядае звычайна, як перад любой акцыяй. Вот цяпер вам аператор паказаў, колькі людзей стаіць паабапал плошчы, і, верагодна, частка з іх гэта людзі, якія мяркуюць прыняць удзел у акцыі, альбо прынамсі чакаюць, ці пачнецца яна. Тут таксама ўжо недзе за паўгадзіны, хвіліну за 45 да пачатку, калі мы сюды прыйшлі, ўжо было ўсё вялікае міліцэйскае начальства з Менску, з Міністэрства ўнутраных справаў, за палацам Рэспублікі. Вот гэта хто не Мянчук, але мае ведаць вот гэты вялікі будынак за палацам Рэспублікі. Пабачылі мы 4 аўтазакі, ну не так шмат насамрэч, і гэта такая звычайная колькасць для масавых мерапрыемстваў. А сёння, нагадаю, святкуюць афіцыйны дзень незалежнасці. Вельмі шмат людзей у цэнтры гораду, людзі прыходзілі. Цяпер нам паведамляюць, што Мікалая Статкевіча ўжо спыняла першы раз машына ДАІ, а цяпер іх спыніла яшчэ раз машына дарожна-патрульнай службы. Яны ўжо тут у некалькіх кварталах ад месца правядзення акцыі. Цікава нам ужо і самім, ці дабяруцца яны сюды, ці нам давядзецца бегчы і шукаць Міколу Статкевіча у іншым месцы. Сабраліся тут таксама і журналісты, вот там за сцягамі, вот за гэтым вялікім стэндам, на якім напісана 3 ліпеня, Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Не хаваюцца, але стаяла некалькі дзесяткаў чалавек у такім цёмным адзенні. Ну, не так ужо шмат, 1,5-2 дзесяткі, напэўна, яшчэ некалькі хвілінаў таму было. Падыходзілі да нас журналісты, бачым мы, што ёсць тут і Мікалая Статкевіча спыніла машына дарожна-патрульнай службы каля мастацкага музею, но гэта літаральны квартал ад Кастрычніцкай плошчы. Ведаем, нам цяпер перадаюць, што ён ужо пакінуў аўтамабіль і ідзе сюды пешкі. Ну, я думаю, што это 5, 7, 10 хвілінаў, калі яму дазволяць сюды дайсці, то вельмі хутка ён ужо з'явіцца і тут на плошчы. Сёння зранку пачалося афіцыйнае святкаванне, адбыўся парад з рознымі пачуццямі, сустрэлі беларусы і менчукі гэтае само дзеянне. Ёсць людзі, якія супраць правядзення вайсковых парадаў і таго, каб цяжкая вайсковая тэхніка ездзіла па Менску, скардзяцца на тое, што псуюць асфальт вельмі моцна, альбо быў нядаўны інцыдэнт, калі танк урэзаўся ў слуп на вялікай хуткасці. Добра, што ніхто не пацярпеў. Ведаю, што ёсць петыцыя нават, пад якой падпісаліся некалькі тысяч чалавек пра тое, каб парады былі забароненыя. Але таксама трэба прызнаць, што ў вялікай колькасці беларусаў выклікаюць захапленне. Выклікаюць захапленне, прыходзяць у цэнтр гораду назіраць за гэтым з дзецьмі, цэлымі сем'ямі, прыязджаюць з іншых гарадоў, таму такое неадназначнае стаўленне да гэтай падзеі. Ну і Александр Лукашенко, выступаючы сёння падчас параду у афіцыйны дзень незалежнасці, таксама заявіў, што парад – гэта дэманстрацыя таго, што ў беларускага войска ёсць усе магчымасці для таго, каб даць адпор любому агрэсару. А перадаюць нам цяпер, што Мікола Статкевіч вырашыў ужо не карыстацца аўтамабілем і рухаецца пешкі ў бок Кастрычніцкай плошчы. Калі яго не спыняць, то на працягу 10 хвілінаў ён тут з'явіцца. Людзей на плошчы стала трошкі больш. Не ведаю, ці гэта за кошт журналістаў, ці ёсць тут людзі, якія проста прыйшлі пафотаграфавацца. Тут трохі стала лепшае надвор'е, таксама менш ветру, менш развіднелася, і людзі ўжо не так баяцца дажджу. Але і вот можам зараз вам паказаць, як шмат тут таксама стала відаць, як шмат супрацоўнікаў у цывільным, вот людзі ў чорным ужо з камерамі, з такімі
кепска схаванымі рацыямі ходзяць і пільнуюць, што тут мае адбывацца. Ну вот бачым мы на плошчы таксама Валера Шукіна, вядомага праваабаронцу, актывіста, якога не раз, можа быць, нават і на кожнай акцыі затрымліваюць супрацоўнікі міліцыі. Сёння ён тут, но гэта першы чалавек, якога мы ў прамым эфіры, калі вы хочаце нешта сказаць, мы будзем вам удзячны. Стихотворение почитать про Минск. Вот про Минск стихотворение хочу почитать, чтобы его кто-то услышал. Дзякуй вялікі. Як будзе хвілінка, я буду памятаць, што у вас ёсць верш, бо цяпер мы чакаем, што будуць адбывацца тут падзеі, але мы да вас падыдзем, калі будзе магчымасць. Дзякуй вялікі. Подойдите когда до меня? Калі будзе магчымасць. Цяпер з хвілінкі на хвілінку чакаем, што тут можа нешта адбывацца, таму яшчэ раз нагадаю, што тут о 14 гадзіне Беларускі нацыянальны кангрэс і асабіста Мікола Статкевіч заклікаў правесці акцыю за мірную Беларусь. Вот чакаем, што тут з'явяцца людзі, ці з'явяцца, паглядзім. Можаце таксама пастаяць з намі пачакаць. О 14 гадзіне. Вот паўгадзінкі засталося. Ладно, спасибо. Вроде понял немножко. Вроде слышала. Перадаюць, што на працягу некалькіх хвілінаў ужо Мікалай Статкевіч з'явіцца на Кастрычніцкай плошчы. Можам падысці трошкі бліжэй, каб таксама паказаць, як ён падыходзіць да месца правядзення акцыі. Да самой акцыі у нас застаецца яшчэ паўгадзіны. Ну, гэта шмат, як бы колькасць людзей, якая на плошчы, яна, канешне, не сведчыць пра тое, пра колькасць магчымую патэнцыйную удзельнікаў. Але бачым, што людзей на плошчы вот літаральна за хвіліны стала больш, я думаю. Вось Мікалай Статкевіч з'явіўся. Ще рано, зараз позбираються. Вітаю всіх. Добрый день, спадар Мікола. А што будзем рабіць гэтай паўгадзіны? Будем стоять, размаўляць, обозначать людям, что тут бяспечнае месца, что сюды можно приходить, что я, не гледзячы на двухразовыя спробы спыніць мяне, дзякуючы вашим коллегам, доехал. Двойчы пришлось менять машины. Двойчы спыняла ГАИ. Машины мы просто пересаживались в іншую таксовку. Я тут и все нормально. Так, дайте я с Валерием. Вещами сразу, да? Не. Дарэчы, да, што там у торбе? Гукозмацняльная техника. Больше не доверяю молодым, бо знов бутельки подкинуть. Самі носіце цяпер. Вырашил сегодня принести сам. Тем более, что побывала у ГБ, можливо, поставили маячок. Ну, хай тады маячок будзе пры мне, за мной и так назираюсь. Я разбирал, правда, глядел, не знайшоў ли. Зараз все такое маленькое, под детальку маскируется. Так, вот тут мы, мабуть, спынемся покуль. Так, хвилину про 10 мы включим музыку. Рады бачить вас. Я вот так терпел. Вельми рад. Спадар Микола, яка основна повестка дня сьогоднішньої акції? Сегодня вельми шматслойная дата. Безумоўна, гэта частка нашай кампаніі «Улада народу», потому что за гэтай праблемы, за адсутнасці у сапраўднага народаўладдзя, нормальных выборов, усе наши проблемы. Все остальное вынікае только из этого. Тому сегодня мы будем патрабаваць вызвалення Беларусі з-пад унутранай оккупации и будем протестовать супраць спробаў знешняй оккупации. Сегодня день вызволения. Есть конкретный план проведения акции? Есть. И он тут. Скажите, калі ласка, вот эта унутраная оккупация, что вы маете? Маецца на увазе банда, якая захапіла ўладу ў нашай краіне, якая давно не праводзіць ніякіх выбараў, якая толькі імітуе, сама сябе перапрызначае праз нейкі выбарчы цырк, які толькі падобны на выбараў. Яна, эта ўлада, не залежыць ад народа, і таму яна вядзе сябе як у акупаванай краіне. Мінулай вясной мы гэта ўбачылі. Але, як я кажу, або дыктатар, або папрашайка.
Не можаш наладзіць эканоміку, папрашай-ка, ну тады вот так вот зрабі і трывай нас. Гэта наша плошча. Мы яе адваявалі 1 мая, дзякуй тым, хто быў, это адбылося без мяне. І мы будзем сюды выходзіць і выходзіць, бо мы хочам мірных пераменаў. Мы не хочам гвалту. Лепш нас до гэтага не даводзіць. Лепш сесці з намі, пагаварыць і падумаць, як мы будзем вяртаць уладу народу. Тады мы падумаем, мы некие гаранты там домов, там мы ж не злые люди, я особливо нікому помстити не збираюся. Так ви діалог пропонуєте? Безумовно. Нават з бандитами, які захопили закладників, вядуць перамовы, бо трэба вызваць людей. Безумовно, гэтая банда значно больше для меня страшная, крывавая, потому что она целый нормальный народ уже 20, амаль 3 гады трымае ў закладниках. Выкрадая, забивая, хлусить, забирая будучыню наших людей. Сотні тысяч з'язджаюцца адсюль, ледзе ў кішэню до наступных пакаленняў. Але мы готовы вести перамовы. Хай ідуць ціха. Мы не хочам войны, не хочам крыві, не хочам згубіць дзяржаўнасць у выніку гэтай войны. Таму мы будем ціснуць і ціснуць. Сёння важна яшчэ раз показать, что мы не спынемся, что гэта наш город, наша краіна, і мы будем сюды выходзіць. І гэта акцыя, кожная акцыя рыхтуе наступную. Наступную акцыя будзе праводзіцца ў верасні. Падчас попередніх акцій весною вас превентивно затримлювали. З чим зв'язується те, що сьогодні вам вдалося дійти до площі? Два моменти. Перше, дякую журналістам, які вели на просту трансляцію майго руху з дому. Тому що всі подлі речі робляться в тайні. Безумовно, каб я пошел там за 3 дні гулять по городе, то, мабуть, не диазник, а вам бы сказали, что сведений не имеется, а его наличие, наверное, куда-то спрятался. Но я уже с дому не выходил, и я запросил журналистов, и хотя машину, такси, в кое я ехал, двойче спыняли, ну, розное такси, бо мы меняли. Урешті апошнюю частку шляха пришлось идти пешки, але я тут, и тут еще дзейнічае другі фактор. 5-го починається парламентська асамблея ОБСЄ тут, у Мінську. І тут уже або брутальні методи і гроші не дадуть, ну або придеться тривати, або попрошайка, або диктатор. Треба вибрати. Хочеш бути диктатором, наладь економіку, щоб вона була конкурентною, ефективною і так далі. Але Колгас не вміє, бо старшиня Колгасу. А Колгас завжди буде на дотаціях. А що у вас з цим? Гуковозматальна техніка. Я її през хвилинів 7 включу, там акумулятор буду економити, Ніхто не музику. спробував забратися у вас в цю техніку? Я выходил с таксовки, забирал свою сумку и садился в іншу. Господар Микола, Гаї може спиняє же кіровцю, а не пасажиру. Я правий їх ведаю. Але бачите, вам було так тяжко тут доїхати. Саме білоруси так само бояться прийти на пошту, у нас остається з вами. Безумовно, тому що 23 годи людей полохають, сажають. Окрім того, перші годи люди сопротивлялися, а потім наступає такий ефект привикання. Вони привикають, губляють надію і спробують вижити поособку. Зараз ми спробуємо знову цю надію відродити. Зараз показати їм шлях, метод, спосіб і приклад. Як ставить ще до заклику Жирона Пожняка? Що? Як ставить ще до заклику Жирона Пожняка? Перед кожною акцією виникає багато тролів, готових на неї погреться, прорекламувати себе. Я їх не коментую. а парад глядзелі сёння? Як вайсковец можете ацаніць? Што ў нас з войскам? Я вот Ну, няўжо вам не цікава, колькі ў нас танкаў, якім яны стан? Я вот сейчас в САДе занимался физкультурой. Вы что? Это важно. Простите, пожалуйста, а чему посвящена акция? Я пропустил, да, не слышал. Я так, колькі ж разоў мне сегодня тут полторась. Гэта одна з серій акцій з кампаніі «Улада народу», «Власть народу», якую вядзе Беларускі нацыянальны кангрэс. Сёння она прымеркавана да афіцыйнага свята, потому что сёння дзень вызвалення Мінска ад нацыстаў. Але Лукашенко забраў у нас дзень вызвалення і дзень незалежнасці, прызначыўшы незалежнасць на вызваленне. Потому что у гэты дзень Беларусь не стала ў 44-м годзе незалежнай. І он забрал у нашего народа два святы. Таму мы выкарыстоўваем гэтую дату, каб нагадаць таксама пра гэта і пра неабходнасць вызвалення. Таму што тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта ўнутраная акупацыя.
Так что вызволение себе от страху и Беларуси от внутренней оккупации. Улада народу. Как вы относитесь к петиции, которая собирает голоса? Мають право. А ваше мнение? Ви маєте на увазі... Парада. Ведаеце, я думаю, что парады, яны у День незалежности потребны. От День незалежности у нас может быть 25 жнівня, коли мы юридично стали незалежны. Может быть 25 сакавіка, коли мы об своим намеры объявили. Але ну ніяк не 3 ліпеня. Теперь, яким повинен быть парад? Показать солдат, их твары. Магчыма, нават некая тэхніка лёгкая там на колах, але цягаць старую савецкую тэхніку ў такіх колькасцях, паліць саляру, псаваць асфальт. Лукашенко говорит, что это же небольшие деньги, там подумаешь. Ну, для человека, у якога 10 годов еще тому по звестках Wikileaks было 7 миллиардов на замежных рахунках, 50 миллионов малые гроши. Для нашего народа, который зараз перебирается там с хлеба на воду, это колоссальные гроши. Лишь бы отдал пенсионерам, детям с маломайомостных семей. Господар Микола, а вы особисто коли святкуете День незалежности Беларуси? 25 сакавіка і 25 жнівня. 27 ліпеня 90-го года была только декларация, яка не мела практичних на той момент ніяких виників. Але 25 жнівня, це ще зв'язано з ГКЧП, це так само для мене пам'ятна дата, я тоді спробував нечто зробити, і тому це все у мене, так мовити, супольне свято, не від 20 жнивня до 25-го, это памятные дни для меня. Господар Микола, як ви лічите, як пройде сьогоднішня акція і який ваш сценарій? Я упевнений, що вона пройде годно. А сценарий буде залежати від ситуації, є кілька варіантів, і я не хочу зараз про їх казати. Я буду робити все можливе, щоб акція пройшла годно, мирно і безпечно для її удільників. Миколай Статкевич з'явіўся на Кастрычніцкай плошчы да пачатку акцыі, якую абвясціў Беларускі нацыянальны кангрэс і асабіста гаспадар Статкевич. Застаецца 15 хвілінаў. Вот Миколай распавядаў пра тое, як яму няпроста давялося дабірацца сюды. Нават за гадзіну да пачатку ён запрасіў журналістаў, каб яго суправаджалі. Ну вот ён тут. Гэтым разам Миколай Статкевич асабіста прынёс гукаўзмацняльную тэхніку, якая будзе дазваляць яму праводзіць гэтую акцыю. Пакажам, можа быць, мы зверху трошкі, што адбываецца на плошчы, колькі тут людзей. Канешне, калі гаспадар Статкевич з'явіўся і пачаў раздаваць інтэрв'ю, людзі абступілі і журналістаў, і Міколу. Можа быць, нават тыя, хто проста праходзіў побач. Так, тут... Вот у гаспадара Міколы уже падрыхтаваны тут плейліст. Ведаю, што спявае Сергей Михалов. Мне уже рабілі заўвагу, што я блытаю Ляпіс Трубецкі і Брута. Ну вот хто ведае, чыя гэта канкрэтна песня, якога перыяду, хай услухаецца. Цяпер мы бачым на плошчы некалькі дзесяткаў чалавек. Меня в картотеке нет, меня нет за военных учениях. Я порвал социальный пакет. Я летаю по миру, как птица. Я мадридский крошечную. Не надо, товарищи, злиться. Я насквозь эту вашу плюю. Социальная защищенность.
знаходзіцца на плошчы. Да пачатку акцыі застаецца 15 хвілінаў. Мікола Статкевіч прывёз сюды гукаўзмацняльную тэхніку. Тут ужо ёсць музыка, якая сама па сабе, напэўна, будзе прыцягваць людзей. Назірае міліцэйскае кіраўніцтва за тым, што адбываецца на плошчы. Назіраюць таксама супрацоўнікі ў цывільным. Пакуль што ўсе гуртуюцца вакол гэтага ўзмацняльніка і самога спадара Міколы. Ёсць некалькі чалавек, якія ўжо, відаць па іх, што яны будуць удзельнікамі акцыі, таму што ёсць тут такія бел-чырвона-белыя сцяжкі невялікія, ёсць людзі, якія проста падыходзяць, паціскаюць руку Міколу. Коммунальные паки, жыццё цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што 3 чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Таксама самы просты і лёгкі спосаб пазначыць сябе на акцыі — гэта цішоткі. Хлапец просто насупраць мяне стаіць у цішотцы з гербам пагоня. Цяпер ужо вельмі шмат такога кшталту прадукцыі з'явілася, хтосьці ў вышыванцы. І гэта таксама ўжо стала такім афіцыйным трендам. Учора нават БРСМ праводзіў у Менску дзень вышыванкі. Сюрпризов не будет. Ты не шагай, ты не шагай. Таксама ягоная жонка Марына Статкевіч цяпер дае інтэрв'ю газеце «Наша Ніва». Свой, тутешний, жагон, хочеш,
земли, полей, хлеба, соли, земли, полей, хлеба, соли, земли, полей. Я народился на своей косы, я хрустил я при дорожце, чем отвенчан кровью, потом, чем быть хочешь, не быть скотом, кровью, потом, не быть скотом. Все зависимы. Все зависимы. Алексей, который сегодня пришел, это уже подвиг для народа. Это уже они сделали, совершили подвиг. Кто не отсиделся дома и на диване, кто не пишет в интернете только и хаит эту власть. Надо вставать и идти. Если лежать на диване, ничего не будет. Поэтому я против диванных протестов. Дякую вялікі. З'явіўся нават першы транспарант «Баста». Гэта слоган, які быў зняты яшчэ 17 лютага падчас першай недармаедскай акцыі. Трымаюць яго Максім Вінярскі, Наталя Попкова, дзяўчына, якая ўпершыню якраз тут і выступіла, яна з Берасця. Упершыню 17 лютага выступила тут на плошчы. З таго моманту яе не один раз затрымлівалі. І вот цяпер яна тут. Тут вот один молодой человек вельмі просил, каб мы з ім паговорили. Таму што, кажа, паговоры са мной, пакуль мяне не затрымалі. Вот цяпер мы да яго вернемся. И вот мы теперь вернулись до вас. Скажите, калі ласка, чему вы тут спынились? Здравствуйте. Что вы не адмыслова сюда пришли? Да, здравствуйте. Меня Александр зовут. Я пришел, увидел акцию, пришел сюда, чтобы высказать свое мнение, потому что мнение простых граждан, оно в нашей стране не всегда, скажем так, прислушиваются к нему. Поэтому я хочу сказать по поводу Дня независимости, который сегодня проходил в нашей стране. Он проходит 3 июля, но лично мое мнение по этому поводу такое, что у меня вопрос есть к некоторым гражданам нашей страны, например, к жителям Бреста. Могут ли они праздновать День независимости, если Брест был освобожден 28 июля, а, например, Гродно был освобожден 16 июля? То есть Минск был, да, это день освобождения Минска от фашистских захватчиков. Это большое дело, это великий подвиг нашего народа. Но я считаю, что настоящий день независимости был в 1991 году, 27 июля должен проходить. Поэтому я считаю, что нам подменяют некоторые понятия, чтобы человек, настоящий белорус, забыл свою историю, забывал ее. Планомерно, постепенно и, скажем так, всякими запугиваниями и вот такими вот стираниями памяти. Поэтому я считаю, что да, 3 июля это праздник для белорусского народа, но это не День независимости, потому что те же самые брестчане не могут его праздновать, потому что их освободили, Беларусь полностью освободили 28 июля. Дякую вялікі, Александр. Як думаете, як акція сёння пройдзе? Я думаю, что акция пройдет мирно, но так как я сюда подходил, я видел очень много людей в штатском с наушниками, в парках стоят вот там, возле Макдональдса, в переходе, их очень много. Милиции на самом деле в форме мало, но среди простых людей их очень много, их заметно человеку, который, например, как я, служил в армии. Я это все вижу и все это знаю, поэтому... Вы служили в войску, як вам парад? Як вам стан увогуле белорусского войска? Я не ходил на парад, не ходил на этот День независимости, потому что, не знаю как кому, но лично для меня немножко мне неприятно, когда я праздную за решеткой. То есть меня пропускают через металлодетекторы, обыскивают, а потом я там должен веселиться. То есть я уже на официальные мероприятия давным-давно не хожу.
Вот таким образом происходит все. Дзякуй вялікі. Александр выказаў нам сваё меркаванне і таксама распавёў, калі ён лічыць трэба святкаваць Дзень незалежнасці Беларусі. Цяпер мы вот бачым, што вакол Міколы Статкевіча гуртуюцца людзі. Разгорнуты плакат «Баста». Ну і ўсё гэта адбываецца пад адмысловы такі пратэсны плейліст, які ўжо гаспадар Мікола прывёз з сабой. Вось ёсць цудоўная дзяўчына, з якой трэба пагаварыць, проста немагчыма не паказаць такую прыгожую дзяўчыну. Раскажыце, калі ласка, хто вы і чаму вы тут? Я минчанка, меня зовут Лидия. Я пришла поддержать Николая Статкевича и поддержать всех белорусов, высказать свою точку зрения по поводу того, что творится в нашей стране. И я думаю, не надо озвучивать это все. Все видят, все читают между строк. Это ужасно. Ну, какие галоўныя праблемы? Вот вы молоды вельмі чалавек. Какие галоўныя праблемы вы бачыце ў нашай краіне? Тотальная несправедливость. Тотальная несправедливость по отношению к обычным гражданам. Расхищение страны, продажи страны вообще по частям, начиная от России, заканчивая Турцией там, или какими-то... вообще, я волнуюсь. Простите. Я считаю, что мы, как истинные белорусы, должны все-таки сражаться за свое будущее. За будущее нас, как молодежи, за будущее детей наших. Вот. И высказывать свою точку зрения, не бояться. Самое главное. День незалежности святкуете Беларусь? День який день? Для меня День независимости 27 июля. В этот день родилась моя мама. Вот, мы празднуем как два праздника. 3 июля тоже считаю хорошим праздником для Беларуси, но это не национальный такой День независимости. То есть это всего лишь Вторая мировая война. То есть не всего лишь, конечно, но... Боже, я не несла чуши какой-то. У вас вельмі прыгожая вышиванка. Это саморобная? Ну, это ручная работа, но белорусских мастеров не моя, но это белорусские мастера делали. Есть такие. Вельмі прыгожая. Дзякуй вялікі. Лідія вот такая упрыгожвае сабою гэтую акцыю, якая яшчэ не пачалася. Застаецца, ну вот 2 хвіліны засталося. Мікола Статкевич по-ранейшаму, давайте яго знойдзем, да, стаіць каля узмацняльнай апаратуры. Напэўна, ўжо праз некалькі хвілінак будзе абвешчаны пачатак. А пакуль што на плошчы некалькі дзесяткаў чалавек, ну колькі мы скажам, 100. Так, выстроиваются люди с транспарантом «Баста», идут, выходят на проспект. Напэўна, гэта ўжо і ёсць такое пачатак акцыі «За мірную Беларусь», якая о 14 гадзіне мае распачацца на Кастрычніцкай плошчы ў горадзе Менску. Заклікаў на яе прыйсці Беларускі нацыянальны кангрэс і Мікола Статкевич. Мікола Статкевич тут. Задавалі журналісты пытанне пра то, як будзе адбывацца гэтая акцыя. Ён план не абвесціў, але відаць, што ён падрыхтаваны. І некалькі дзесяткаў чалавек, па якіх, можна сказаць, што яны прыйшлі мэта скіравана, бо ў іх ёсць, яны тлумачаць журналістам, што яны
тут менавіта каб паўдзельнічаць акцыі. Ёсць тут і бел-чырвона-белыя сцягі, і людзі апранутыя ў чешоткі з пагоняй, з вышыванкамі. Ну, можна сказаць, дзяўчына з 2 дзеткамі, якія трымаюць бел-чырвона-белыя шарыкі тут. Так што і ёсць, канешне, людзі, якія проста спыніліся паглядзець, што адбываецца, таму што музыка гучная, людзей шмат, журналістаў шмат, камеры, паколькі сёння афіцыйнае свята, і проста людзі выбраліся ў цэнтр гораду пагуляць. Ну, вот яшчэ адзін чалавек трымае самаробны плакат з надпісам на латыні «Vox Populi», «Голас народу». І вот тыя нешматлікія пакуль што людзі, з якімі мы здолелі пагаварыць, яны якраз і казалі нам пра тое, што вот голас простых людзей не ўлічваецца, яго не чуваць. Ну, давайте у Наталі, пакуль яна яшчэ можа гаварыць і нікуды не рухаецца. Наталя, як вашыя справы? Раскажыце, як вам удалося сюды дабрацца, ці гэта было таксама складана, як спадару Міколы? Ну так, справы больш-менш нармалёва. Толькі тое, што там згубіла бізнес ужо канчаткова. Вось, але так, больш-менш нармалёва. Вось, зараз перабіраемся ў Мінск, напэўна. Можа быць, нават надолга. Ось, а так, больш-менш. Могло бы быць і хужэй. Пока жывыя. А бізнес вы згубілі вот як наступства гэтых затрыманняў, якія з вами адбываліся. А затрыманні распачаліся пасля 17 лютага, пасля вашага ўдзелу на акцыі? Сказаць дакладна, дык гэта было 19 лютага. Ось, 19 лютага на мяне ўжо пачыналі ціснуць, а потом уже і, ну, я думаю, все ведаюць там і лякарня, і арышты адміністратыўныя. Вось, адсядзела ўсё, згубіла ўсіх кліентаў і... Але вы тут усё адно? Ну, дык так, калі ўжо пачала ісці, трэба ісці да канца, і што нас не забівае, то робіць нас мацнеем. Дзякуй вялікі. Наталія Папкова, дзяўчына, якую мы ўпершыню пабачылі 17 лютага вось тут на прыступках Палацу Рэспублікі. Яна побач з Міколам Статкевічам таксама выступала на акцыі пратэсту супраць дэкрэта нумар 3, гэта так званы дэкрэт пра дармаедства. І вось яна распавядае пра тое, што адбывалася з ёю пасля. За некалькі месяцаў дзяўчына перажыла такі ціск, пераслед, адміністрацыйныя арышты. Ведаем таксама, што змяшчалі яе нават у псіхіятрычную лякарню, і у яе быў свой, яна прыватны прадпрымальнік, быў яе бізнес, і у выніку гэтага ўсяго яна гэты бізнес страціла. Ну вот цяпер Наталя ўсё адно тут. Давайте паспрабуем, можа быць, вот... Добрый дзень. Ну чаго чакаем? Голас народу. Голас Бог, да. Чаго чакаеце ад гэтага? Змены для всіх людзей, каб добра жылі, каб было шмат возможностей у маладзёжы неяк развівацца, неяк жыць далей, каб нашы дзеці не баяліся выходзіць на плошадь, каб не было гэтых выхадаў, каб было ўсё добра, а не так, як хочацца. А Дзень незалежнасці калі святкуюць? Калі святкуюць? Сёння. Калі? Пачынаецца акцыя. Мікола Статкевіч. Незаконным режимом, оккупацией бандой. Люди, человек, якого обрали на сумленных выборах, подманул народ и захопил владу. И робить за країни, що захоче. Ми гэтай весною бачили, что тое, что отбывается, можно поравнать и назвать внутренней оккупацией країни.
Яму треба все больше и больше грошей. И он все и больше бирает наш народ. А коли не хапая грошей, лезе в кишени до наступных поколений белорусов. Лезе в кредиты. И он готовы водрявать краиной для того, чтобы протягнуть свою владу хотя бы на лишний день. Осенью отбудутся войсковые учения. На нашей земле придутся тысячи замежных войсковцев с краины, якая везде войны. Цена этих учений вельми агрессивна. Мы можем отримать замену внутренней оккупации на еще больше горшую, на внешнюю. Обовязок годных сынов и дочек Беларуси заховать нашу краину, вызволить ее и заховать ее. Живи Беларусь! Шановні сябри, я не думаю, що вас треба шмат у чим переконувати, що вам треба казати шмат слов. Ви, ті, хто прийшов сюди, хто мав мужність і годність зробити цей крок, ви самі лепші люди нашої країни. Я пропоную зараз пройтися по нашему проспекту, как богоболие белорусов убачили нас, как своим прикладом мы разбудили отвагу их в сердце. Ты сгодны вы? Пойдем! Живи Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановные сябры, я просил бы коллег с плакатом встать на первый для нас. Я просил бы взять. Вось фактычна і абвешчаны фармат гэтай акцыі. Трэба сказаць, што досыць узрушвальна гэта ўсё глядзіцца, таму што ніхто не перашкаджаў гаспадару Міколу гучна на ўвесь Менск, это рэальна чуваць здалёка тое, што ён прамаўляў, выказаць сваё разуменне таго, што адбываецца ў краіне. І вот цяпер усе удзельнікі рухаюцца ў бок плошчы Незалежнасці. Трохі, канешне, папсавалася надвор'е яшчэ больш, чым яно было неспрыяльным. Тут такі дробны дождж і вельмі моцны ветер. Цяпер можна, напэўна, зверху паказаць, колькі чалавек рухаецца ў калоне. По-ранейшаму каля 100-150 чалавек, але я не буду сцвярджаць, таму што мне кепска чуваць, кепска відаць. Але калона вельмі салідарная і вельмі гучная. Гэта таксама трэба адзначыць. Не, дзякуй. Вельмі прыхожа. Марына, як вам гэтая акцыя? Марына Статкевич, жонка паплечніца Мікалая. Вы не мянялі б? Добра. Марына Адамович. Я думаю, што тое, што няхай сабе невялікая колькасць людзей, але ў вельмі пустым горадзе знайшла у сабе, скажем так, нейкія маральныя жаданне ці патрэбу выйсці, каб сказаць, што это наш горад, што это наша краіна і што мы не дазволім падмяняць, скажем так, нашы святы і адбіраць у нас нашыя святы. Гэта само па сабе вельмі годна. Мікола казаў, што ён двойчы святкуе Дзень незалежнасці, а вы як? Мікола казаў, што двойчы святкуе Дзень незалежнасці, 25 і 25 сакавіка. Так, я таксама. Так, найноўшай нашай гісторыі, сапраўды, дзве даты, якія варта памятаць, не варта забываць і варта надаваць ім належнае значэнне. Дзякуй вялікі. Марына Адамович.
жонка і паплечніца Мікалая Статкевіча рухаецца у калоне. Людзей сапраўды не так шмат, але все ідуць вельмі шчыльна, вельмі арганізавана. І вот вы чуеце, што калі людзі выгукваюць «Жыве Беларусь», гэта сапраўды гучна і гэта сапраўды заўважна. Ну і ніхто не перашкаджае, у адрозненне ад акцый, якія адбываліся ў сакавіку, калі людзей так і брутальна, і масава. Конечно, присоединяюсь, конечно. Тихо, тихо, тихо. Добра. Не ўсе ахвотныя гаварыць на камеру, але ў адрозненне ад сакавіка, яшчэ раз паўтаруся, калі людзей затрымлівалі, пакуль ніхто не перашкаджае. Правда, тут ёсць палітычныя абставіны. На 4 ліпеня пачнецца у Менску чарговая сесія парламенцкай асамблеі АБСЕ, і напярэдадні гэтага былі вызваленыя фігуранты так званай справы патрыётаў. 5 ліпеня пачнецца сесія. Спускаемся ў пераход, может быть, трошки перервемся, але не спыняем нашу трансляцию. Говорите с нами? Это Радио Свобода, мы у живым эфире. Бачу вашу цішотку з пагоняй і згадваю, што ведаць яшчэ нейкі 2 гады таму за такую майку маглі просто ў міліцыю забраць адразу. А цяпер як? Цяпер з гэтым лепш, амаль все роўна. А чаму так адбылося, як вы думаеце? Имеете погоня? Больше людей поддерживают, подтрымливают. Вы вось ідзеце ў гэтай калоне чаму? Вот чаго вы хочаце? Якіх вы хочаце зменаў у Беларусі? Змену власти. Это першее. Змены Лукашенко. Это уже усіх нема сил. И вот я первый раз уже появился на площади. Первый раз. Ось. Дякую вялікі. Вот як нам пашанцавала, першы раз чалавек выйшаў на акцыю. Нагадаю, што Беларускі нацыянальны кангрэс і асабіста Мікола Статкевіч праводзяць сёння акцыю за мірную Беларусь. Акцыя пачалася на Кастрычніцкай плошчы о 14 гадзіне, але насамрэч раней ужо збіраліся людзі, і цяпер за вялікім транспарантам «Баста» і пад кіраўніцтвам Міколы Статкевіча калона рухаецца у бок Кастрычніцкай плошчы. Паколькі ў горадзе, ну вот ведаеце, мне падаецца, што ў руху людзей стала нашмат больш. Мы можам нават параўнаць той бок праспекта супрацьлеглы, і там людзей зусім мала. А вот там, дзе мы ідзем, ну, натоўп людзей. Хаця з плошчы, калі мы выходзілі, гэта было каля 100-150 чалавек. Давайте трохі у пачатак калоны выйдзем, каб мы бачылі, што там адбываецца, таму што галоўныя падзеі могуць быць там.
Ну і додатковую такую акцент гэтаму шэсцю дае тое, што Мікола Статкевіч ужо асабіста прынёс сюды гукаўзмацальную апаратуру. Калі праваабаронца Валер Шчукін пабачыў яго з вялікай торбай, адразу пажартаваў: ты што, з рэчамі сюды? Ну, там была вось гэтая колонка, якую мы бачым тут. І у яе гучыць музыка, і гэта прыцягвае ўвагу. То зноў жа, калі будзе магчымасць паказаць супрацьлеглы бок праспекту, там людзі спыняюцца, проста глядзяць, што адбываецца. Ну і з'явіўся бел-чырвона-белы сцяг, калі не памыляюся, трымае яго Ніна Багінская, якая на кожнай акцыі прыносіць бел-чырвона-белы сцяг і нават сама арганізоўвае акцыі з бел-чырвона-белым сцягам. Вот у навагоднюю ноч у яе быў такі прыгожы ўчынак, калі яна прайшлася па горадзе з бел-чырвона-белым сцягом. Падыходзім да спыніліся каля будынку КДБ. Их тут тримали и катовали. Ни за что. Только для того, как подтвердить слово Гордята. Ганьба к этим людям! Ганьба! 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 Спынілася адмыслова акцыя для таго, каб нагадаць пра справу патрыётаў ці справу белага легіёна. Яе фігурантаў апошніх затрыманых выпусцілі 30 чэрвеня, а гэтая справа разгарнулася пры канцы сакавіка, калі Александр Лукашенко заявіў пра магчымыя правакацыі, і ў выніку 30 чалавек былі затрыманы, абвінавачаны
Были проблемы з сувязі невялікія. Мы перапрашаем, але працягваем нашу трансляцыю з акцыі за мірную Беларусь, на якую заклікаў з'явіцца Беларускі нацыянальны кангрэс і Мікола Статкевіч. Цяпер калона, якая, па-мому, большая вот за гэтыя паўгадзінкі, што мы рухаемся па праспекце, ідзе ў бок спыніліся каля міністэрства ўнутраных справаў. Пратэсная калённа акцыі за мірную Беларусь пад кіраўніцтвам Міколы Статкевіча рухаецца ад плошчы Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці. Вельмі гучная калона, ўжо двойчы мы спыняліся, адзін раз каля будынку КДБ, каб нагадаць, Мікола Статкевіч нагадаў пра справу Белага легіёну альбо справу патрыётаў. Ну і другі раз каля міністэрства ўнутраных справаў. Тут Мікола Статкевіч так прысароміў міліцыянтаў, якія брутальна затрымліваюць тых, хто выказвае сваё меркаванне, таксама старых людзей, жанчынаў. Ну, калі агулам апісаць уражанне ад гэтай акцыі, ну, яна вельмі гучная, это праўда. Вот не першы раз, канешне, мы бачым, як з дзеткамі прыходзяць на акцыю. Вот, прынамсі, запытаемся, не цяжка? Добрый день. Добрый день. Не тяжко вам? Не. А чему с малым? Потому что нема с кем покинуть. А чему пришли? Тому что уже все это докладно достало. Нема ніяких сил глядзець на все то, что у нас робится, на гэтых моральных уродов в форме, якія хапаюць усіх подряд зусім не за что. Хочу жить в нормальной стране, хочу, каб у майго малого все было добра. Хочу, каб у яго была якая-небудзь будучыня, бо зараз яе няма. І няма на што разлічваць. Карацей кажучы, мы жадаем смены ўлады. Таму тут. Дзякуй вялікі. Вось яшчэ сям'ёй прыходзяць людзі на акцыі. Будете говорить? Я. Надто маладыя людзі, можна нават уявіць сабе, што яшчэ і школьнікі. А вы ж, відаць, будете. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Чему вот это у вас споткание такое? Так, чему не? Весело? Ну, як вам сказаць, не вельмі весела насамрэч, таму што усе кажуць пра нейкі празднік, пра нейкае свята, але нам складана разумець, што гэта за свята, на якія грошы яно праводзіцца. Вось, таму мы здесь. Свята у нас сёння адбываецца менавіта здесь. А калі вы святкуеце Дзень незалежнасці Беларусі самі? 25 сакавіка. Так. Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Ну, я уже казала, што акцыя гучная, яна сапраўды гучная. Спыніліся перад Кастрычніцкай плошчай. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Так, а стоїмо на чому? Треба довідатися, чому ви спинилися. Ці гэта па жаданні Миколая Статкевича, ці все ж таки нас... Пробачте, коли ласка. Свобода! Долой Луку, урода! Не, это просто был припынок па жаданні организаторов акции. Уроды, они неправильно говорят. Треба уродливо, уроды, это у нас урода. Разумеете? Добре. А мне выродок треба казать, а они неправильно говорят. Вы удельничаете у акции? Так, удельничаю. Чему? Моя гражданская позиция, я решил ее выразить. А ваша гражданская позиция на чым? Вот тут вот за мирную Беларусь такие назвы этой акции. Наверное, за мирную Беларусь и за эволюционные, а не революционные перемены в обществе. А яких зменаў вы хочете для Беларуси? Что треба поменять, как вам стало тут легче? Наверное, полностью весь чиновничий аппарат, то есть видоизменить систему управления страной. Тогда что-то изменится. Вы ведаете, как это сделать? Я представитель партии «Белорусская христианская демократия», и с нами неоднозначно делились опытом мировые эксперты. У вас есть уявление, як? Да. Я даже принимал участие в парламентских выборах, поэтому, можно сказать, пытался начать делать какие-то перемены, но, к сожалению... Вы особисто у яким, я не ведаю, министерстве могли бы pracować и хотели? Наверное, в системе образования, потому что у меня педагогическое образование. Я считаю, что в системе образования надо в первую очередь начинать какие-то изменения. Это самое главное, ведь именно в школьные годы закладывается чувство самосознания и многие те качества, которые должны быть присущи в каждом здравомыслящем человеке. Дякую вам великі. Вось яшчэ один удзельнік со сваёй программой. У вас два стяжки. Добрый день. Чему? Солидарность с украинцами и протест супраць учениев в сентябре с оккупантами, як их можно называть, фашистами, якія, в общем-то, отжали Крым у украинцев и ведут войну, подтрымліваюць сепаратизм. Яшчэ я лічу, что яны подтрымліваюць ИГИЛ. Такая есть информация. И для белорусов это великая ганьба состоять в одном военном блоку с такими войсками. Это я протестую. А вот белорусы просто, як вы думаете, кого подтрымліваюць у этой ситуации? В этой ситуации, насколько я ведаю, по-разному. Некоторые больше таких, как кажуть, свядомых, это все за украинцев. Такие, в общем-то, заморанные пропагандой, ты, в общем-то, абыякова, або за российцев. А это белорусская пропаганда, ці российская? Я лечу российская, а белорусская, як-то закрывая очи на это, ранее так само было. Так что белорусская телебачення, я не гляжу, але ведаю, что там, про что там рассказывают. Дякую вам великі. В Украине живе Беларусь. Яшчэ один удзельнік акцыі з двума сцяжкамі бел-чырвона-белым і украінскім дзяржаўным жоўта-блакітным. Акцыя ўжо дайшла да плошчы Незалежнасці. Думаю, што магчыма спынімся на прыступках чырвонага касцёла, а можа і не. Гэтым разам не спыняются, не уздымаются на приступки. Шановні забри, зараз тут ми завершимо нашу акцію. Айчина, Бог и гонор, молитва на губах, крывицкая погоня, несе наш крылный стяг. Наш бел червоно-белый, небесный вольный силы, наш бел червоно-белый стяг. Без конца наша мара об свободе. Шановні жабри, я вдячний усім, хто мав мужність і гонор бути сьогодні на площі.
быть сегодня на главном проспекте нашей столицы. Мы сегодня заклали новую традицию. Мы сегодня приняли решение, что мы забираем у этой банды их это свято, их эту дату. Это наша история, это наши ахвяры, это наши предки загинули в той войне. И это наша краина, наша Беларусь. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябри, дякую вам. Дякую всім вам, і ми протягнемо. Сьогодні ми зробили ще одну справу. Ми підтвердили, що ця площа і цей проспект належить нам, і ми будемо тут збиратися. Збиратися усе більше і більше, поки нарешті країна не стане нормальною, а народ не отримає владу. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую, сябри! Дякую, дякую. На этом наша сьогоднішня акція обіцяється закритою. Наступний раз ми зберемося у вересні. Там буде інший формат. Там буде трішки по-іншому. Тому що це буде час, коли вельми близько буде небезпека для нашої країни. А зараз велике дякую вам, і коли ласка, розходьтеся і бережи вас Господь. Дякую вам! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Микола Статкевич обвестил про закончение акции за мирную Беларусь. Не помню, не дам, потому что, скажем так, я не веду, яким стане фонд допомоги на виплату штрафу. От подбереться там трошки грошей, тоді будете виступати. А так, вельми важно збирати вас усіх. Тому що ви соль этой землі. Покуль ми живі, Беларусь буде жити. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую, сябри! Я аплодирую вам! Вы супер! Вы супер! Дякую вам! Долго не стойте, я буду сухноиться всю на площади, а не равняйтесь на меня. Дякую вам, все, коли ласка, прошу вас, розходьтеся групами, глядите, как никто не застався сам нас с этой бандой. Я не боялся голосности, а в таємниці я не банда. Дякую вам. Микола Статкевич обвестил про завершение акции за мирную Беларусь. Ну, напевно, за паўгадзіны удзельнікі гэтай акцыі прайшлі ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Вельмі такая гучная, весёлая. Цяпер нават дзяўчына робіць селфі з Міколам. Калі я не памыляюся, гэтую дзяўчыну, якая ўпершыню прыйшла на чарнобыльскі шлях, калі я не памыляюся, мы таксама здымалі. І вот цяпер ужо не апошні, не першы раз мы зноў жа яе бачым ужо удзельніцай іншых акцый. Акцию за мирную Беларусь обвестил Белорусский национальный конгресс. Микола Статкевич у официальный День незалежности. Треба признать, что пришла она вельми организована. Некалькі сотен человек у ёй удзельнічалі. И яна, безумоўна, была безумоўна заўважнай, потому что вельми гучная. Молодые люди, як вам акция? Смешанные чувства на самом деле. Мне подалось, что вельми весело и организовано все прошло. Действительно так, но я надеялась, что будет громче, я надеялась, что будет дольше. Куда уже громче? Вот, но тем не менее, это уже результат, я считаю. Вот, так что, наверное, больше положительно, чем отрицательно. Ад чаго людзі, якія яны прайшліся ад плошчы да плошчы, як вы думаеце, што людзі, якія не ўдзельнічалі акцыі, мусілі зразумець? Ну, напэўна, яны павінны былі зразумець нешта такое больш патрыятычнае, ну, ведаеце, усе гэтыя стандартныя рэчы, але
ну, не ў тым сэнсе патрыятычныя, у якім сёння парад быў, вы разумееце. Але, ну, на жаль, акцыі такія не першы год, і, ну, прынамсі для мяне гэта сумна, што мы ходзім, а выніку гэта не мае. І, ну, таму я не задаволены. І хожу просто таму, што, ну, мне сорамна не хадзіць. Асаблівага выніку, на жаль, няма. І чакаем, пакуль зменіцца. Напэўна, трэба перастаць чакаць і рабіць, але, ну, пакуль так, і гэта сумна на мой погляд. Што трэба рабіць? Трэба прыймаць сур'ёзныя меры у палітычным плане. То бок, ведаеце, акцыі гэта добра, але вось людзі прайшліся і разышліся па хатах, ну і ўсё. А павінны быць дзеянні, ну, з боку апазіцыі, з боку яе лідараў, павінны ісці, скажем так, конкретное дзеянне, которое накіравана на, ну, калі не разбурэнне сучаснай улады, напэўна, гэта гучыць даволі так па-экстрэмістску зараз модна казаць, радыкальна, але не ведаю, як сфармуляваць. Карацей, это павінны быць сур'ёзныя палітычныя дзеянні, а не толькі громкія воклічы. Напэўна, вось так я скажу. Дзякую вам вялікі за шчырасць. Спадзяюся, да вас прыслухаюцца таксама людзі, да каго быў звернуты гэты запыт маладых людзей. Мікола Статкевіч працягвае даваць інтэрв'ю. Вось яго абступілі журналісты, шмат таксама сёння і замежных журналістаў. Як вам акція? Задоволены сваім удзелам? Своим уделом задоволены. Своим, да. На двор я трохи не дописала. Да, ну, людей не шмат, але я нават прагназаваў, што будзе, магчыма, яшчэ менш. Ну, вельмі неяк запуганы у нас народ, вельмі баяцца, але трэба ж выходзіць, трэба быць грамадзянамі гэтай краіны, а не там абывателямі якімі. Ну, вось. Але гэтым разам вельмі гучна было. Па-моему, все пачулі, хто хацеў. Ужо лепей, чым 1 мая, напрыклад. 1 траўня ўвогуле ўсе былі больш людзей. Зашуганыя там, і сёння, конечно, і крыху атмасфера была не такая, ішлі, аўтазакі не ехалі. Ну, неяк здалося, што не ў Беларусі нават. Ось, так. Ну, а так, ну, добра. А вы Дзень незалежнасці калі святкуеце? Да, я так сказаў бы, што яго і не святкую, ну а што яго святкаваць у залежнай краіне? Якая ж тут незалежнасць? Незалежнасць толькі на паперы. Незалежнасць улады ад народа. А, ну так не святкую. 25 сакавіка, ну, як бы, святкую. Ось. Ну, ось так. 3 ліпеня гэта дзень вызвалення Мінска, а не дзень незалежнасці. Дзень незалежнасці 25 сакавіка. Дзякуй вялікі. Вось яшчэ ўражанні удзельнікаў акцыі. Мікола Статкевіч застаецца тут на плошчы незалежнасці пад чырвоным касцёлам. Яшчэ такі прыкметны факт, што нядаўна сквер за касцёлам назвалі ў гонар Эдварда Вайніловіча, чалавека, які шмат што зрабіў для Менску. Збольшага, канешне, удзельнікі разышліся, таму што Мікола запрасіў разыходзіцца, аргументуючы тым, што не ведае, колькі ёсць у фонда дапамогі затрыманым грошай на сплату штрафаў. Падыдзем, можа быць, бліжэй да тым не менш, такі актыў акцыі не разыходзіцца. Транспарант са слоганам «Баста» таксама тут, всім бачны. Ніна Багінская. Спадар Мікола. Спытаем таксама у Міколы Статкевіча пра ягоныя далейшыя планы, пакуль што тут такія
тэхнічныя адбываюцца дзеянні, збіраюць тэхніку. Мікола паведаміў, што сыдзе адсюль апошнім. Таксама перад пачаткам акцыі ён прасіў журналістаў яго суправаджаць, дабіраўся сюды з рознымі прыгодамі. Цікава, як гэта будзе далей. Цікава таксама заўжды назіраць, як людзі, якія прызначаныя па працы, назіраць за гэтымі акцыямі, супрацоўнікі разнастайных сілавых ведомстваў тут вакол стаяць і чакаюць, калі ўсе разыдуцца. Гаспадар Мікола, можна вас больш падрабязна распытаць пра восеньскую акцыю? Пока гэта ідэя толькі абгаворваецца сярод сяброў Рады БНК, таму я шмат сказаць зараз не магу. Мы пачакаем, мабыць, другой паловы ліпеня, калі зберэцца Рада БНК і калі будзе прынята фармальнае рашэнне. Але пакуль што мы гэту інфармацыю абмяркоўваем, таму што ёсць жаданне, ёсць разуменне, што перад гэтымі вучэннямі, якія пачнуцца у верасні, трэба нешта рабіць, трэба неяк абазначыць волю людзей да незалежнасці, не прыняцця прысутнасці чужых войскаў дзяржавы, якая вядзе войны, у тым ліку з нашымі суседзямі на нашай зямлі. Гэта небяспечна для нас. У мяне ёсць прапановы па фармату акцыі, ён будзе адрозны ад сённяшняга фармата, але ёсць прапановы па даце ад іншых калегаў. І ўсё гэта мы звядзем разам і недзе вам прыйдзецца пачакаць якаюсь другой паловы ліпеня. У нас там тэма асноўная гэта стратэгія, план там і так далей. Да гэта мы рыхтуемся, але заадно мы, мабыць, абгаворым эту акцыю. Гэта недоўга, таму што тычыцца неабходнасці пратэста, ёсць поўны кансэнсус у Радзе БНК, таму што мы сабраліся разам змагацца, мы разумеем, што я яшчэ раз паўторю, любы пратэст, любое дзеянне заўсёды пачынаецца з меншасці, з яе прыклада. Калі чакаць, як нешта само сабой там саспее і вылупіцца, то каб мы так чакалі гэтыя 23 гады, то мы, мабыць, уже дзяржаву сваю прычакалі. Так што я думаю, што калегі падтрымаюць, але там ёсць прапанова, там канкрэтны фармат, ён крыху нечаканы, скажем так. А вы казалі, што 27 ліпеня святкуеце як Дзень незалежнасці. Можа, будзе нешта? 20 жніўня я святкую як Дзень незалежнасці. Там як звязана это з ГКЧП, таму што юрыдычна Беларусь стала пасля ГКЧП незалежнай, калі дэкларацыя, якая была прынята 27 ліпеня 90-го года, год таму, была прынята ў якасці канстытуцыйнага закона. Вось 25 жніўня гэта для мяне свята, але справа ў тым, што калі ўжо мы падпішемся на эту акцыю ў першай палове верасня, то, мабыць, две акцыі адна за другой, гэта вельмі складана. Мы пайшлі на гэта парушэнне любога правіла, вядомага любому палітолагу, толькі 22 чэрвеня, толькі дзеля гэтых маладых людзей, якія сядзелі па справе патрыётаў. Бо гэта святая справа, і таму, па сутнасці, это скамечыла падрыхтоўку до 3 ліпеня, але было вельмі неабходна, это было правільнае рашэнне таму. Але калі хто хоча выйти 27 ліпеня, 25 жніўня, то, калі ласка, толькі будзем вітаць. Мы свае сілы будзем канцэнтраваць на гэтай пагрозе. Скажыце ўжо тады больш канкрэтна, якую пагрозу вы бачыце у гэтых вучэнняў, якія будуць адбывацца? Яна рэальная. Ведаеце, чым больш мы будзем казаць з вамі пра гэта і пратэставаць, тым меней рэальная яна будзе, я так адкажу. Але нават 10% імавернасці гэтай пагрозы, гэта ўжо вельмі шмат. Я супраць прысутнасці любых замежных войскаў на нашай зямлі, асабліва з тых дзяржаў, якія ваююць. Я думаю, што мы павінны, згодна з нашай канстытуцыяй, імкнуцца да нейтралітэту, маючы добрыя адносіны з усімі. Тут войскі краіны, якая ваюе з іншай краіны, расійскія войскі, якая ваюе з Украінай. І у нас паўднёвая такая мяжа. Расія ў канфлікце з НАТО зараз, і это каля мяжы з НАТО. І это ўсё гэтыя сцэнары прарыву Сувалкінскага калідора могуць нам вельмі дорага стаць. Бо некалі вучацца, а потым робяць. Лепш мы маглі павучыцца самі, без гэтых войскаў, тым больш у такой колькасці. Гэта ніхто не ведае, што прыйдзе ў галаву расійскаму кіраўніцтву праз месяц, праз два.
тем больше напередодні выборов у президентских у России. Никто этого сказать не может. Я боюсь этого, я боюсь только за своих близких и за свою Украину, але вот там, але я этого боюсь. И я не буду оценивать, сколько там 10%, 20%, там, 30%, тем более, тем менее. Але гэта небяспека ёсць і трэба рэагаваць. Будзе акцыя, і яна будзе нечаканай крыху, і яна будзе вельмі сімвалічнай. Дзякуй вялікі. Мікола Статкевіч распавёў нам больш пра тое, якой будзе наступная акцыя. Яна будзе прымеркаваная да вучэнняў захад, які будуць адбывацца супольна паміж беларускім і расійскім войскам. Яшчэ... Они, наверное, с КГБ всех ходят и фотографируются вдвоем. Ну, звычайно так бывает. Ходят, да, фотографируют, да, на каждой акции. Не бойтесь. А я не боюсь. Ну, то, что, которые работают, все, так знаете, они боятся людей. Я уже на пенсии, мне 80 лет, мне нечего бояться. А есть же молодые. А вы пришли на акцию так само, да? Да, я всегда хожу на акции. Яшчэ застаюцца на плошчы Незалежнасці людзі. Такі актыў акцыі за мірную Беларусь, якая прайшла сёння. Калі мы скончым? Яго мама рано памерла. Прайшла сёння ў Мінску. За паўгадзіны вельмі арганізавана, гучна і заўважна для мінчукоў. Акцыя прайшла калоннай ад плошчы Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці. Ну, цяпер гаспадар Мікола Статкевіч паабяцаў, што ён сыдзе апошнім і нават заклікаў людзей, каб яны разыходзіліся. Я так разумею, што хтосьці яшчэ чакае, як сыдзе сам Мікола Статкевіч, таму што напярэдадні акцыі ён таксама абвяшчаў пра небяспеку свайго затрымання, пра магчымасць свайго затрымання, прасіў журналістаў яго суправадзіць. А мы падвядзем вынік сённяшняга дня. О 14 гадзіне ад Кастрычніцкай плошчы пачалася акцыя за мірную Беларусь. Арганізатарам акцыі выступіў Беларускі нацыянальны кангрэс і асабіста Мікола Статкевіч. За паўгадзіны удзельнікі акцыі, а гэта некалькі дзесяткаў чалавек, ну я думаю, што чалавек 200 у выніку далучылася і дайшло да плошчы Незалежнасці, дзе мы цяпер знаходзімся, гучна, са сцягамі, з воклічамі «Жыве Беларусь». Наперадзе ішоў транспарант з надпісам «Баста», цяпер транспарант ужо згарнулі. Акцыя сканчаецца. Мікола Статкевіч абвясціў пра наступную акцыю, якая адбудзецца ў верасні, і нагодай яе стануць сумесныя вучэнні паміж беларускім і расійскім войскам. А мы развітваемся з намі, сачыце за нашымі наўпроставымі эфірамі і навінамі ў сацыяльных сетках і на нашым сайце. Усяго найлепшага.